5 дзён, 5 фільмаў на днях карэйскага кіно. У Магілёве знаёміцца з традыцыямі і кінематографам гэтай рэспублікі арганізатары запрашаюць у кінатэатр «Радзіма» да 16 кастрычніка. Фільмы розныя па тэматыцы і жанры, аднак усе разам даюць магчымасць больш глыбока пазнаёміцца з культурай Южнай Карэі. А гасцей кінапаказу чакае выстава карцін і карэйскія лялькі, і ўсё ў суправаджэнні нацыянальнай музыкі. Інтарэс магілюшан да карэйскай культуры не падробны.